11 чэрвеня расійскія акупацыйныя ўлады і марыянеткавы ўрад Лукашэнкі плануюць зладзіць у Менску вялікі канцэрт з нагоды Дня Расіі. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне заяўляе, прымаючы пад увагу, што першае, Рэспубліка Беларусь подверглася акупацыі з боку Расіі пры поўным садзейнічанні ўзброеных сіл Беларусі і марыянеткавага ўрада Лукашэнкі, які выконвае функцыі акупацыйнай адміністрацыі. Другое, у парушэнні нормаў міжнароднага права, двухбаковых дамоваў з Украінай, Канстытуцыі ваеннай дактрыны Беларусі, наша краіна была выкарыстаная вайсковым агрэсарам Расіі як плацдарм для нападу на Украіну і па сённяшні дзень выкарыстоўваецца для ракетных і авіаудараў па украінскай тэрыторыі. А марыянеткавы ўрад Лукашэнкі дае для гэтага ўсю неабходную інфраструктуру, што з'яўляецца прамым саўдзелам у ваеннай агрэсіі. Трэцяе. Расійскія войскі і вайсковыя базы знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі без згоды народа Беларусі. Чацвёртае. Пачынаючы з 24 лютага, больш за 1500 беларусаў былі затрыманыя і рэпрэсаваныя за антываенныя акцыі пратэсту. Не менш за 60 затрыманняў адбылося ў рамках процідзеяння рэйкавай вайне, арганізаванай беларускімі партызанамі для перашкоды перамяшчэнню расійскіх войскаў і вайсковых грузаў па беларускай тэрыторыі. Пятае. Шэраг затрыманняў рэйкавых партызан быў праведзены з асаблівай і нічым не абгрунтаванай жорсткасцю, а менавіта пасля затрымання памагатыя расійскіх акупантаў прастрэлілі затрыманым калені. Шостае. З мэтай запалохвання актыўных беларусаў, якія ўжо амаль 2 гады не спыняюць свой супраціў рэжыму Лукашэнкі, а сёння і расійскім акупантам. 13 траўня Лукашенко падпісаў закон, які дазваляе ўжываць смяротнае пакаранне ў выглядзе расстрэлу за замах на учыненне актаў тэрарызму, што ва ўмовах прававога дэфолту развязвае рэжыму рукі для узмацнення жорсткасці палітычнага тэрору і ўвядзення узаконенай практыкі забойстваў беларусаў па палітычных матывах. Сёмае. Колькасць палітычных зняволеных у Беларусі працягвае штодня расці і на сённяшні дзень складае больш за 1200 чалавек, шэраг з якіх, пачынаючы з 24 лютага, былі затрыманыя менавіта за супрацьдзеянне расійскай ваеннай агрэсіі, у тым ліку за перадачу дадзеных аб перамяшчэнні расійскіх войскаў і тэхнікі тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн». 8. Марыянеткавы ўрад Лукашэнкі зрабіў больш жорсткім курс на русіфікацыю беларусаў і вядзе актыўную кампанію па знішчэнню беларускамоўных выдавецтваў і кнігарняў. 9. Беларускія праўладныя СМІ і прапагандысцкія тэлеграм-каналы фактычна кантралююцца расійскімі прапагандыстамі. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне заяўляе аб катэгарычнай недапушчальнасці святкавання Дня Расіі ў Беларусі, выказвае рашучы пратэст супраць дадзенага намеру і заклікае ўсіх жыхароў Мінска і іншых беларускіх гарадоў байкатаваць любыя прымеркаваныя да Дня Расіі мерапрыемствы, актыўна процідзейнічаць іх прапагандзе усімі спосабамі і прадпрымаць любыя іншыя дзеянні для зрыву плана расійскіх акупантаў па правядзенні Дня Расіі ў Беларусі. Мы заклікаем усіх нашых міжнародных партнёраў публічна падтрымаць нашу пазіцыю, антываенную і антыакупацыйную барацьбу народа Беларусі. І яшчэ раз падкрэсліваем важнасць і неабходнасць афіцыйнага міжнароднага прызнання факту расійскай акупацыі Беларусі, прызнання ўрада Лукашэнкі марыянеткавым урадам і вайсковым агрэсарам, а таксама задзейнічання ўсіх даступных інструментаў ціску на Расію і марыянеткавы рэжым Лукашэнкі з мэтай спынення расійскай акупацыі Беларусі, вываду ўсіх расійскіх войскаў з тэрыторыі нашай краіны, спынення сілавога ўтрымання ўлады рэжымам Лукашэнкі і яго існавання як палітычнага суб'екта. Ні дня агрэсара Расіі ў Беларусі, не расійскай акупацыі, не марыянеткаваму рэжыму Лукашэнкі.